Чыя смерць засмуціла Лукашэнку, чаму на яго скардзіцца Наталля Эйсман, а таксама што вядома пра арышты за сакрэчаную справу сумна вядомага праўладнага персанажа. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Мастацтва баланса і жалобныя спачуванні Лукашэнкі. Сёння ў Мінску ён прыняў іранскага пасла і нарэшце загаварыў на самую гарачую тэму апошніх дзён. Прычым адметна, што галоўным вінаватым у вераломным нападзе, як кажа Лукашенка, з'яўляецца Ізраіль. Выказвацца жа ў бок Злучаных Штатаў ён не стаў. Лукашенка заявіў, што ён, як беларус, не прымае аніякую вайну на генетычным узроўні. Праўда, генетыка чамусьці не перашкодзіла яму дапамагаць расіянам у нападзе на Украіну. Ну а аяталу Хамінеі Лукашенко лічыць ні ў чым не павінным гуманістам. Вы знаете, что у меня с ним были добрые отношения. По-моему, раза 3 мы с ним встречались, обсуждали мировые проблемы. Это гуманист, это человек не военный, нацеленный на защиту своего народа и своего государства. Поэтому для меня абсолютно неприемлемо то, что произошло с ним, с его семьей и еще хуже с его женой, которая умерла от ран. Еще раз примите мои соболезнования в связи с гибелью мирных жителей, детей и Алі Хамінеі. Акрамя таго, Лукашенко прапанаваў Ірану сваю дапамогу і запэўніў, што ўвесь беларускі народ прытрымліваецца той жа пазіцыі, што і ён. Ну а Наталля Эйсман нечакана публічна паскардзілася на свайго начальніка. Падчас экскурсіі па палацы незалежнасці яна пажалілася настаўніцы з Драгічанскага раёна, што за апошнія 11 гадоў ніводнага разу не была ў адпачынку. Могу вам честно сказать, я 11 лет не была в отпуске. Ни одного дня. Ну, у нас отпуск согласно графику президент в отпуск не ходит, мы, соответственно, тоже, потому что паузы в мероприятиях на несколько недель быть не может, ну а мы отвечаем за каждое за свое направление в работе. Сталі вядомыя неверагодныя падрабязнасці арышта і пасадкі адыёзнага прыхільніка Лукашэнкі. Гаворка пра Уладзіміра Цюхая, які яшчэ нядаўна быў зацятым ябацькам і адданым прыслужнікам сістэмы. Першую сумную вядомасць наш герой атрымаў яшчэ ў 2008 годзе. Тады ён быў сакратаром пралукашэнкаўскай камуністычнай партыі і супрацоўнікам БРСМ. Падчас палітычнага суда над Аляксандрам Баразенкам Цюхай нагнаў у залу студэнтаў, каб сваякі і сябры Баразенкі не змаглі трапіць на працэс. У адказ на абурэнне маці палітвязня ён штурхнуў жанчыну так, што яна упала на рукі мужа, а ніякай адказнасці за гэта, само сабою, Цюхай тады не панёс. У 2013-м ён зноўку аскандаліўся. Жодзінскія лаўцы педафілаў сцвярджалі, што злавілі яго на жыўца. Паводле іх заяў з Цюхаем вялі перапіску ад імя 15-гадовага хлопчыка, які запрасіў функцыянера БРСМ на гарачую ноч. Падчас сустрэчы ў Цюхая пры сабе быццам знайшлі інтымную змазку і прэзерватывы. Сам жа ён усё гэта адмаўляў. Ну а ў 20-м годзе Цюхай усплыў ужо як адданы лукашэнкавец. Ён дапамагаў міліцыі патруляваць вуліцы як дружыннік і жаліўся, што праз пратэсты не можа выйсці з дома ў нядзелю. Дзяржаўныя каналы нават здымалі пра яго сюжэты. Маўляў, паглядзіце, які маладзец. Ну а сам маладзец тым часам кіраваў атрадамі БРСМаўцаў, якія зрывалі дваровыя сходы, правакавалі зборшчыкаў подпісаў за альтэрнатыўных кандыдатаў у прэзідэнты і перадавалі людзей сілавікам. Акрамя таго, на некаторых прадстаўнікоў каманды Ціханаўскай пасля яго дзеянняў былі заведзеныя крымінальныя справы. Але ж пасля Цюхай раптам знік адусюль, і аказалася, што яго арыштавалі, прычым па вельмі сур'ёзнай крымінальнай справе, якой займалася КДБ і ўсе падрабязнасці якой былі засакрэчаныя. Але праваабаронца і былы палітвязень Уладзімір Лапковіч правёў з Цюхаем некалькі месяцаў у адной камеры магілёўскай турмы нумар 4, і цяпер ён расказаў дзікія падрабязнасці пра гэтага персанажа. Паводле Лапковіча, у камеры Цюхай адкрыта называў сваім ідэалам Беніта Мусаліні, а таксама хваліўся, як падчас аднаго з праўладных мітынгаў у 20-м годзе ён у экстазе стаў на калені і прымушаў іншых маліцца за міліцыю. Ганарыўся ён і тым, што удзельнічаў у пастаноўках. Граў ролю звычайнага рабочага на прадпрыемствах падчас візітаў Лукашэнкі, у тым ліку на МАЗ. Таксама Цюхай
вельмі ганарыўся сваёй маці, якая працавала прапагандысткай яшчэ за савецкім часам. Ён часта згадываў маці як прыклад і як апраўданне ўласных поглядаў і адначасова сцвярджаў, што калі маці раптам здрадзіць рэжыму ці адступіцца ад камуністычных ідэалаў, то ён адрачэцца ад яе без ваганняў. Пры гэтым, як згадвае той жа Лапковіч, што насамрэч было ў Цюхая ў галаве, ніхто да канца не зразумеў, бо той бесперапынна вяшчаў на самыя розныя тэмы. Гаварыў і пра нейкую змову чыноўнікаў супраць Лукашэнкі і сам агучваў падрабязнасці сваёй крымінальнай справы, хоць толькі што даў падпіску аб неразгалошванні. У выніку за кратамі Цюхай дагаварыўся да праблем. Ён агучыў ідэю забіраць дзяцей у палітычных і выхоўваць іх у спецыяльных лагерах, каб з іх вырасталі праўладныя патрыёты. Але ж у зняволенні тэма дзяцей гэта табу, і вязні пастанавілі, што Цюхай цяпер так званы адсаджаны. Гэта не тое ж самае, што нізкі статус, але яму забаранілі сядзець за агульным сталом і харчавацца з усімі, а таксама перасталі з ім размаўляць. Акрамя таго, Цюхай не хаваў перад сукамернікамі, што разам з паплечнікамі адмываў бюджэтныя грошы, выдзеленыя на патрыятычную працу. Паводле яго аповедаў, партыйныя структуры стваралі ўласныя фірмы і атрымлівалі дзяржаўныя замовы на агітацыйную прадукцыю. У выніку той прадукцыі выраблялі мінімум, а астатнія грошы распілоўвалі паміж сабой. Але, як ні дзіўна, Уладзімір Цюхай быў арыштаваны зусім не за гэтыя схематозы. Яму выставілі абвінавачанне ў здрадзе дзяржаве, а значыць, гаворка ішла пра нешта вельмі сур'ёзнае. Высветлілася, што пасля пачатку вайны Цюхай заняўся шантажом беларускіх вайскоўцаў. Ён сцвярджаў, што меў кампраметуючую інфармацыю пра некаторых сілавікоў з генеральнага штаба і апарата Міністэрства абароны Беларусі аб тым, што яны гомасексуалы. Такім чынам Цюхай спрабаваў іх шантажаваць, каб атрымаць сакрэтныя звесткі, а пасля гэтую закрытую інфармацыю адданы Лукашэнкавіц планаваў перадаваць украінскім спецслужбам. Але ж гэтая схема не выгарала. Неўзабаве Цюхай быў затрыманы і замест грошай атрымаў закрыты судовы працэс, абвінавачанне ў здрадзе дзяржаве і 17 гадоў зняволення. Разгортваецца маштабны міжнародны скандал з удзелам беларускага КДБ. Александру Бэлан, былы намеснік дырэктара службы інфармацыі і бяспекі Малдовы, быў затрыманы ў Румыніі за шпіянаж на карысць Беларусі. Падазраюць, што Бэлан прадаваў лукашэнкаўцам сакрэтную інфармацыю. Вядома, што мужчына працаваў у малдаўскіх сілавых структурах больш за 20 гадоў. У публічных выступах, называючыся палкоўнікам, Бэлан заяўляў, што каардынуе асноўныя аператыўныя ўзроўні малдаўскіх спецслужбаў, у тым ліку антытэрарыстычны цэнтр, і кіруе складанымі спецаперацыямі, цытата, некаторыя з якіх маюць гістарычнае значэнне. Паводле матэрыялаў крымінальнай справы Бэлан падтрымліваў аператыўную сувязь з супрацоўнікам КДБ Беларусі Уладзімірам Варажбітавым. Імя Варажбітава не згадваецца ў адкрытых крыніцах у Беларусі, але калі верыць румынскім публікацыям, то беларускага агента падтрымлівалі яшчэ 3 супрацоўнікі КДБ, а раней ён удзельнічаў у кіраванні іншым шпіёнам Уладзіславам Надзейкам, які працаваў на тэрыторыі Польшчы. Таксама вядома пра абраны Бэланам метад сувязі з супрацоўнікамі беларускага КДБ. Замест таго, каб адпраўляць электронныя паведамленні, якія можна перахапіць, удзельнікі сумесна атрымлівалі доступ да аднаго і таго ж акаунта электроннай пошты і пісалі паведамленні ў тэчцы чарнавікі, фактычна іх не адпраўляючы. Судовыя крыніцы сцвярджаюць, што паведамленні захоўваліся ў сумесным акаунце, былі бачныя абодвум бакам, але не перадаваліся праз электронную пошту. І гэты метад, які гадамі выкарыстоўваюць шпіёнскія структуры ва ўсім свеце, значна ускладняе працу следчых. Пасля арышту малдаўскага шпіёна электронная пошта была выдаленая з Беларусі, ну а Бэлан цяпер стаў падазраваным у дзяржаўнай здрадзе. Беларускія улады засакрэцілі свае праблемы. Савет міністраў падрыхтаваў, а прэм'ер Турчын ужо падпісаў дакумент, які выдзяляе грошы аднаму вельмі цікаваму прадпрыемству. Гэта сумна вядомая беларуская біятэхналагічная карпарацыя, ці скарочана БНБК. Чакалася, што яна будзе прыносіць мільёны на вытворчасці ўгнаенняў і камбікармоў, але на справе ўсё атрымалася зусім наадварот. У БНБК пастаянна заліваліся дзяржаўныя грошы, але аддачы не было. Прычым
адметна, што кіраваць карпорацыяй Лукашенко паставіў былога кыргызскага прэм'ера Даніяра Усейнова, які збег у Беларусь ад крымінальнай справы на радзіме і нават змяніў імя, стаўшы Даніілам Урыцкім. Але ж госць дакіраваўся да таго, што вельмі раззлаваў гаспадара, і ў выніку беларускія ўлады фактычна нацыяналізавалі БНБК і цяпер выпісалі кампаніі шчодрую порцыю новых крэдытаў. Наколькі шчодрую застаецца загадкай, бо якія сумы выдзелілі і на што пойдуць грошы ў новай пастанове вырашылі засакрэціць. Вядома толькі, каму у выпадку чарговага правалу прыйдзецца аграбаць ад Лукашэнкі. Персанальную адказнасць за вяртанне грошай усклалі на гендырэктара арганізацыі, міністра сельскай гаспадаркі і харчавання, сёння гэта Юрый Горлаў, а таксама на віцэ-прэм'ера, які займаецца пытаннямі аграпрамысловага комплексу. Сёння гэтыя функцыі выконвае былы кіраўнік Брэскай вобласці Юрый Шулейка. Нявестка Лукашэнкі занялася новым бізнесам. Нядаўна з'явілася фірма пад назвай «Крэатыўны ход», якая прэзентуе сябе як буйнейшую ў Беларусі кампанію, якая займаецца дызайнам і размяшчэннем вонкавай рэкламы, а таксама мае шырокую сетку рэкламных носьбітаў розных фарматаў у Мінску і абласных цэнтрах. Выданне бюро высветліла, што за гэтым стаіць нявестка Аляксандра Лукашэнкі Ганна, жонка яго сярэдняга сына Дмітрыя, якая вядомая пад псеўданімам Ганна Сялук. Увогуле, на сённяшні дзень бізнес нявесткі Лукашэнкі ператварыўся ў паўнавартасны медыахолдынг, які валодае 3 радыёстанцыямі і адначасова займаецца стварэннем музычных кампазіцый пад ключ, прадзюсаваннем артыстаў эстрады, арганізацыяй дзяржаўных мерапрыемстваў, вытворчасцю відэакліпаў, а таксама стварэннем тэлешоу. Сукупна 25% гэтай кампаніі належыць фірмам, звязаным з Ганнай Лукашенко. З іх 15% запісана на музычную медыакампанію, дзе яна займае пасаду генеральнага прадзюсара. Яшчэ 10% адпісалі фірме з назвай ANSL Production, уладальнік якой топ-менеджер Дмітрыя Лукашэнкі Андрэй Урублеўскі. Бюро лічыць, што Урублеўскі можа выконваць у фірме функцыю намінальнага уладальніка, каб схаваць удзел у кампаніі жонкі свайго патрона. Да таго ж, абрэвіатура ANSL вельмі нагадвае ініцыялы жонкі сярэдняга сына Лукашэнкі – Анна па-руску Сергеевна Лукашенко. З'явіліся добрыя навіны пра Марыю Калеснікаву. Яна вяртаецца на музычную сцэну і першы выступ адбудзецца ўжо вельмі хутка. Праз месяц, 9 красавіка, Калеснікава выйдзе на сцэну ў берлінскім культурным цэнтры Radial System. Марыя абяцае, што будзе граць на флейце і, цытата, «шмат гаварыць пра свабоду». Сарваўся важны план Лукашэнкі. Летась усіх усхвалявала яго заява, што ў Беларусь хутка прыедуць ажно 150 000 работнікаў з Пакістана. Маўляў, свае працаваць і не любяць, і не хочуць, таму вось і даводзіцца ісці на такія меры. На самай справе рэкордны кадравы крызіс у Беларусі адбыўся праз палітычныя чысткі і масавую эміграцыю, але хто пра гэта адкрыта будзе казаць? У выніку ў Пакістане і сапраўды з'явіліся шматлікія прапановы аб працы на беларускіх прадпрыемствах, а ў Беларусі міліцыя пачала паказальна дэпартаваць замежнікаў, якія парушылі закон, каб супакоіць беларусаў. Маўляў, калі што, мігранты будуць пад кантролем сілавікоў. Але ж скончыліся ўсе гэтыя гучныя планы фактычна нічым. За апошнія паўгады 25-го года ў Беларусь прыехала ўсяго толькі 120 пакістанскіх работнікаў. Не 120 000, а проста 120 чалавек. Блогер патроліў жанчыну, якая не змагла прачытаць верш на беларускай мове для 2 класа. Нядаўна вялікі рэзананс выклікала відэа, дзе маці беларускага школьніка не можа прачытаць верш Уладзіміра Карызны з падручніка сына. І цяпер блогер Ягор Яраш-Каранец запісаў гумарыстычны ролік, у якім беларус пакутуе над рускім класікам. У яго таксама не атрымаліся націскі. Беларусы, что это такое? 2 класс. Задали вучить верш. Вот это что за слова такие? Пробачьте мне. Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Вот особисто я нічого не разумею. Де рифма? Боже, мой племянник моліць мяне не весці яго заўтра у школу, бо не можа вось гэтую бязглуздзіцу вывучыць. Я ўсё разумею, але можна неяк паскладней верш пісаць, га? Спадар Пушкін.
была знойдзеная унікальная кніга, надрукаваная Францішкам Скарынам. Гэта асобнік псалтыра, які з'яўляецца, як мяркуецца, часткай малой падарожнай кніжкі. Гэты асобнік быў надрукаваны ў 1522 годзе, і цяпер яго адшукалі ў бібліятэцы герцагіні Ганны Амаліі ў нямецкім Веймары. На сёння ў заходняй Еўропе вядомыя толькі 4 падобных асобнікі. 2 захоўваюцца ў Великабрытаніі і па адным у Даніі і Славеніі. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.